Добрый вечер, поважанное господарство. Меня звать Змитер Мицкевич, и вы глядите программу без аккредитации. Як вы добра ведаеце, лукашисты признали наш сайт и социальные сетки экстремистскими. Дык вось, мне хочется просто поведаміць прыкарытным чепушилам, что калі яны побачаць сапраўдны экстремизм, яны могуць трошечку офигеть. А мы працягнем рабіць свою справу, не гледзячы ні на што. А абмяркоўваць мы сёння будзем сустрэчу Светланы Ціханаўскай з прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі Джо Байденам, зачыстку грамадзянскай супольнасці і СМІ ў Беларусі і іншы беспредел з боку баевікоў Лукашэнкі. І рабіць сёння гэта разам са мной будуць Марыя Лукашук, медыаэкспертка. Добрый вечар. Добрый. Медыаэксперт Айсанс Сергей Харитонов. Вітання. Ну і Вадзім Мажэйка, аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў. Прывітанне. І давайте пачнем, напэўна, з найбольш такога буйнога, вось такой вельмі важнай знакавай падзеі на знешнепалітычным кірунку Беларусі, сустрэча Светланы Ціханаўскай з Джо Байденам. Все-таки яна адбылася, все-таки вось гэтая такая корона на всім гэтым візіце Светланы Ціханаўскай в Злучаныя Штаты, хоць не такая великая, але в любым выпадку вельмі знакавая. Давайте просто пачнем з таго, што гэта значыць і ўвогуле наколькі в саміх Штатах гэта ўспрымаецца важным. Сергей. Однозначно можна сказаць, што гэта не толькі сустрэча, якая адзначаная ў Беларусі, але і заўважная ў Амерыцы. Багата амерыканскіх медыяў, еўрапейскіх медыяў, міжнародных інфармацыйных агенцый ўжо напісалі пра гэтую сустрэчу за ўчорашні дзень. І ў цэлым можна сказаць, што гэта сапраўды такі фінальны акцэнт, які быў пастаўлены у гэтай паездцы падчас афіцыйнага візіту Светланы Ціханаўскай у Злучаныя Штаты. Канешне, гэты візіт важны, гэтая сустрэча важная, але што мне падаецца больш значным падчас гэтага візіту, гэта працоўная сустрэча з людзьмі, якія сапраўды выпрацоўваюць палітычную волю і палітычнае рашэнне ў Злучаных Штатах. Гэта і Дзярждэпартамент, і прадстаўнікі адміністрацыі прэзідэнта, і людзі з Капітолію. Я таксама падзначыў вельмі важны крок, які адбыўся, гэта адкрыццё беларускага кокуса ў Кангрэсе. Такога раней не было. Калі параўноўваць нават з украінскай сітуацыяй, в Украіне украінскі кокус быў створаны яшчэ ў 97 годзе, і значнасць гэтай падзеі цяжка пераацаніць, таму што менавіта з-за таго, што такі саюз, скажем, парламентарыяў з'явіўся ўнутры амерыканскай палітычнай сістэмы, азначае толькі тое, што беларуская палітыка і тэма Беларусі будзе падымацца вышэй у спісе прыярытэтаў амерыканскага палітычнага эстэблішменту. Таму, як мне падаецца, канешне, сустрэча з Байденам вельмі важная, яна важная у тым ліку і кантэкстуальна, таму што у Беларусі і іншых краінах усходняй Еўропы сустрэча менавіта з прэзідэнтам нейкім чынам абмяркоўваецца ці ўлічваецца як больш важная, але, як мне падаецца, гэта, канешне, важны і сімвалічны крок, важны і палітычны крок, які падае сігнал не толькі прадстаўнікам мінскай хунты, але і расійскаму кіраўніцтву пра тое, што ніякай дамовы паміж Байденам і Пуцінам няма, і Расія не будзе вырашаць пытанне Беларусі гэтак, як захочацца Владзіміру Пуціну. Таму, як мне падаецца, канешне, гэта візіт сапраўды такі гістарычны, візіт, які адкрывае новую старонку ў адносінах двухбаковых Злучаных Штатаў і Беларусі. Таму можна толькі, канешне, выказаць рэспект усёй камандзе Ціханаўскай, якая займалася падрыхтоўкай гэтага візіту. Вадзім, на твоё меркаванне, якіх канкрэтных вынікаў мы можам чакаць у бліжэйшы час ад гэтай сустрэчы? Можа быць, гэта будуць санкцыі Злучаных Штатаў, ці вось што яны могуць зрабіць? Мне здаецца, ад такіх сустрэчаў, вядома, заўсёды вынікі бываюць адкладзеныя, бо гэта ж не нейкія такія эмацыйныя сімінутныя рашэнні, а тыя дзеянні, якія зараз складаюцца падмурак для таго, што будзе прынята потым. Калі глядзець рацыянальна, я б падзяліў магчымыя наступствы на нейкія пэўныя дзве катэгорыі. Першае, гэта тое, што могуць зрабіць уласна Злучаныя Штаты ў сваіх, так бы мовіць, унутраных рашэннях. Гэта і фінансавая падтрымка для рэпрэсаваных, у тым ліку вымушаных рэлакантаў, журналістаў, блогераў, тых, хто пацярпеў ад рэпрэсій,
мы бачимо, ми будемо ще обмірковувати, як зараз репресії притягуються, у тим ліку відносно регіональних медіа, які там мусять цілими редакціями виїжджати, і відомо, що така підтримка вельми потрібна і вельми актуальна. Відомо, це може бути узмацнення санкцій, а ми ведаем, што амерыканскія санкцыі, пэўна, самыя в этом сэнсе сур'ёзныя, і, пэўна, кожны чалавек, які запаўняў на этом паперкі на хайна банкаўскую карту Беларусьбанку, нават ён пазначаў, якія там яго сувязі з ЗША. Бо усе фінансавыя установы свету арыентуюцца ў гэтым сэнсе на ЗША, зноў-такі не таму, што так любяць, а таму, што ЗША ўсё ж такі дзяржава нумар адзін, і таму амерыканскія санкцыі могуць вельмі сур'ёзна закрануць бізнес беларускіх, напрыклад, тых там так званых правадных алігархаў у любой кропкі свету. І таму амерыканскія санкцыі могуць быць вельмі моцным ударам, калі зноў-такі будуць маштабна прыняты. І вось такія меры ўнутранай падтрымкі гэта адна рэч, але яшчэ, можа, больш важнай, мне здаецца, гэта знешні палітычны ўплыў ЗША, бо пазіцыя ЗША вельмі важная ў шмат якіх пытаннях, тычыцца далёка не толькі Беларусі, Беларусі, Украіна, Сырыя, Афганістан, Крэя, што заўгодна. І калі адбывалася сустрэча, напрыклад, Байдена і Пуціна ў Жэневе, то шмат каго было цалкам разумная засцярога, што гэта ёсць рызыка, што тэма Беларусі будзе абмяркоўвацца сусветнымі лідарамі кулуарна, фактычна без беларускага народа. І тады заўсёды ёсць рызыка, што Беларусь стане ахвярай нейкай дамовы, калі дамовіцца, што вось, напрыклад, у нейкай кропкі, там, умоўна кажучы, у Сырыі там сыходзіць Расія, там, а ў Беларусі сыходзіць ЗША і не перашкаджае Пуціну рабіць, што хоча. Але, як мы бачым, насуперак усім панікёрам, відавочна, што такога не атрымалася. І цяперака вось акурат асабістая сустрэча Ціханаўскай з Байденам, яна акурат добра дэманструе, што Беларусь не выключана з гэтай аджэнды, што голас Беларусі пачуты. І, адпаведна, вельмі важна будзе глядзець на тое, як будзе развівацца сітуацыя далей, бо слушны Серж зазначыў, што вось гэтая група амерыканскіх сенатараў, якая будзе апекавацца справамі Беларусі, гэта той моцны нейкі інструмент уплыву, які важна глядзець, як будзе задзейнічана надалей. Гэта была не толькі нейкая груба сімвалічная, але каб сапраўды прымаліся тыя рашэнні, якія ідуць на карысць Беларусі. Таму вельмі важна, што Беларусь стала ўключаная ў амерыканскую павестку дня. І важна будзе з гэтым надалей працаваць, бо як любая на любой дзелавой дамове важная першая сустрэча, асабістае знаёмства, асабістыя кантакты, але далей трэба працаваць, каб гэта ўсё ўвасаблялася ў жыццё так, як хочацца, так як бакі запланавалі. Таму вельмі важна, як Ціханаўскай будзе працягваць працу надалей, але гледзячы па тым, як атрымалася арганізаваць сустрэчы ў ЗША, выглядае, што гэта стратэгічны падыход у офісе прысутнічае. І таму мяне, прынамсі, ёсць спадзевы, што гэты напрамак і надалей у працу Ціханаўскай будзе вельмі важны, і яму будзе аддадзеная належная ўвага. Марыя, глядзім, вот мы тут казалі пра падтрымку для беларускіх медыяў, там для рэгіянальных медыяў. Па-твойму, што канкрэтнага можна зрабіць менавіта для гэтых маленькіх рэдакцый, вось для таго, каб все-таки атрымлівалася з Беларусі даставаць нейкую інфармацыю, каб людзі працягвалі паведамляць пра тое, што адбываецца в рэгіёнах першую чаргу. Таму што вось гэта зараз найбольш важна, мне здаецца. Ну, глядзі, як бы складанасць зараз у тым, што большасць медіа альбо разгромлены, альбо выехалі з краіны, і з-за гэтага паўстае пытанне таго, хто будзе распавядаць пра навіны. І зараз мы існуем у такім свеце, калі ты валодаеш медыйнай павесткай, то цябе чуюць, пра цябе распавядаюць і да цябе хочуць прыходзіць. То бок зараз тое, што Святлана сустрэлася з Байденам, гэта фактычна такі сімвалічны крок і перахоп павесткі. Усе пра гэта сказалі і усе пра гэта напісалі. Чым больш будзе такіх крокаў, калі факты становяцца навінамі і калі мы больш зможам перахопліваць гэтую павестку, людзі, якія застаюцца ў Беларусі, яны будуць у гэта ўсё верыць больш і больш, таму што, на жаль, усе мы глядзелі Chatham House даследаванне, і як бы мы бачым тое, што людзей, якія фактычна нейтральныя, іх становіцца ўсё больш і больш. Гэта значыць, што людзі стаміліся, і гэта значыць, што як бы яны ўжо не бачыць такой хуткай пабеды. І менавіта праз то іх трэба адукоўваць, і пра ім трэба пра ўсё гэта распавядаць, і тады яны захочуць прыйсці самі. Але важна
Зараз гэтая зваротная сувязь ад людзей, а людзі зараз альбо не вераць, альбо баяцца. І мы можам працаваць толькі з боку выпрацоўкі з гэтага trust-level, калі людзі нам вераць. А гэта значыць, што мы павінны казаць больш і больш і больш. Праўду, толькі праўду і нічога, акром праўды. Ну так. Сергей, на твоё меркаванне, вось гэтая пазіцыя штатаў, да, і нейкія дзеянні штатаў, напрыклад, санкцыі змогуць падштурхнуць да больш рашучай пазіцыі Еўрапейскі Саюз. Таму што зноў жа вельмі цікавая сітуацыя. Пакуль пазіцыя ЕС больш жорсткая, чым Злучаных Штатаў, таму што санкцыі з боку ЗША мы яшчэ не бачылі, хаця з боку ЕС яны ўжо ёсць. І звычайна ж было наадварот, звычайна ж якраз такі амерыканцы былі першымі на гэтым парадку дня, былі першымі ў такіх рэчах, а цяпер яны адстаюць. Несумненно, і я думаю, што сітуацыя, якая склалася з Злучанымі Штатамі, менавіта з іх пазіцыяй, яна звязаная у тым ліку і з унутранымі падзеямі, якія адбываліся цягам апошняга года. Гэта і унутраныя палітычныя цяжкасці пасля нападу на Капітолій, гэта і змена адміністрацыяў, гэта і цяжкая сітуацыя з каранавірусам, і пры ўсім гэтым Беларусь ніколі не была галоўным прыярытэтам Злучаных Штатаў. Нават сёння ў замежнай палітыцы галоўны прыярытэт усё ж гэта Кітай, а не Беларусь. Нават тое, што санкцыі не прымаліся і стратэгічныя дзеянні адносна Беларусі не прымаліся штатамі ўжо доўгі час, пасля візіту Ціханаўскай уся гэтая справа пойдзе значна хутчэй, і ўжо зараз вядома пра тое, што абмяркоўваецца пытанне сектаральных санкцыяў супраць калійнай і нафтавай прамысловасці. Я б адзначыў, што пасля сустрэчы Байдена і Ціханаўскай гэты працэс значна паскорыцца. Па маім прагнозе ранейшым, які я даваў Белсату яшчэ да сустрэчы Байдена і Ціханаўскай, я казаў пра 6-9 месяцаў, я думаю, што зараз гэтая справа пойдзе значна хутчэй. Канечне, 9 жніўня можна чакаць нейкіх сімвалічных крокаў, але я думаю, што санкцыі амерыканскія вельмі хутка будуць аб'яўленыя, і яны будуць значна больш уплывовымі і эфектыўнымі, чым тыя, якія прапанаваў Еўрапейскі Саюз. І менавіта таму, што у размовах прыватных з прадстаўнікамі амерыканскага эстаблішменту палітычнага я пачуў жаданне перакрыць так званыя loopholes, тыя дзіркі, якія засталіся пасля санкцыяў, якія былі ўведзеныя ў 4-м пакеце Еўрапейскім Саюзам. Вось гэта пра санкцыі, дарэчы, вельмі добрыя навіны. Як думаеце, які адказ цяпер Лукашенко можа на гэта даць? Таму што відавочна яны будуць рэагаваць, гэта будзе не толькі візг там і енк з боку дзяржаўнай прапаганды, але яны паспрабуюць яшчэ нешта такое буйнакалібернае выдаць. Невядома, ці ў іх атрымаецца, але штосьці мусіць паспрабаваць. Як думаеце, як гэта можа выглядаць, Вадзім? Сапраўды, у беларускіх уладаў проста няма інструментаў, каб адказаць ЗША тымі ж мерамі. Беларусь не можа весці нейкія фінансавыя санкцыі супраць ЗША проста з-за невымернасці эканомікі. І Беларусь таксама не можа задзейнічаць супраць ЗША нейкія такія інструменты, як з мігрантамі адносна Літвы, бо не можа напакасціць чыста як сусед. І сыходзячы з гэтага, тое, што Лукашенко застаецца, гэта, па-першае, гэта працягваюць унутраныя барацьбы з уласнай грамадзянскай супольнасцю, з медыямі, то проста тыя, да каго не могуць дацягнуцца. І фактычна можна прыкрыць тым усім праектам, якія ў Беларусі спрацоўнічаюць з пактам, з USAID і адкрыта там пішуць, што яны атрымалі такую дапамогу. Ім трэба падумаць, што гэта справді цяпер будзе яшчэ болей небяспечна. І, канешне, Лукашенко, як традыцыйна любіць гуляць на хлопца, маўляў, глядзіце, вы мяне цісніце з захаду, то я бягу да дядзі Володзі, хай ён мяне ратуе. Але зразумела, што гэта чыста карцінка, якая этому захаду прадаецца, бо трэба прадэманстраваць, быццам санкцыі не проста не працуюць, или быццам они збліжаюць Беларусь з Расіяй, і гэта рызыка. А што тычыцца кантакту Лукашенко з Расіяй, то вельмі важна, каб санкцыі былі не проста нейкім механізмам, каб проста зрабіць горы, каб горы, а вельмі важна у тым ліку у знешнепалітычнай камунікацыі з Расіяй даводзіць простую думку,
что, дзякуючы санкциям, мы будем подвышать для вас кошт утрымання Лукашенко. Это будет все дорожей и дорожей. И пытание у тым, какие внешнеполітичные, внутріполітичные приоритеты России для Путина просто бескоштовны. То есть, пэўна, там, за Крым Путин готовы платить просто любые выдатки, и он будет его утрымліваць, он не готовы их вернуть в Украину. А мне здаецца, Беларусь это все ж таки зусім іншая справа. І тады пытанне ў тым, які кошт Россия не вытрымае і палічыць, што лепей пагадзіцца на любы транзіт, і гэта будзе лепей, чым вось такая ситуация. Марыя, якраз якім чынам давесці зараз да беларусаў вось гэтую важнасць і як людзям патлумачыць менавіта вось важнасць гэтага міжнароднага ціску і што гэта, собственно, не ў дачыненні да іх. Ну, таму што пакуль мы бачым прапаганда актыўна імкнецца паказаць вось гэта менавіта такім чынам, і яны спрабуюць, ну, зноў жа там, да, прымушаць гэтых палонных ебацік пісаць там розныя лісты, ну, але там і працоўных розных заводаў і гэтак далей. Конечно, поспеху у іх не шмат, але в любым выпадку. Як зрабіць так, каб разуменне ў людзей было лепшым і каб людзі бачылі вось пра што тут, собственно, гаворка? Ведаеш, тут вельмі такі тонкі момант, таму што прапаганда і Лукашенко, яны і надаль будуць ціснуць на ўсё незалежнае, што толькі існуе ў краіне. Гэта і медыа, гэта і НДА, і чым хутчэй увядуць амерыканскія санкцыі, тым больш будзе такой адказ уладаў на гэтыя санкцыі, таму што фактычна яны зараз выкарыстоўваюць звычайных людзей як такі жывы шчыт перад Еўропай і Амерыкай. Яны кажуць: окей, типу, вы супраць нас уводзіце санкцыі, не даеце нам зарабляць грошы, як бы, ну, вы робіце горш толькі вось простым людзям. А мы вам казалі, не рабіце так. І, канешне, гэта вельмі цяжка ўплывае на звычайных людзей, тому што я нагадваю, што у нас ўсё яшчэ існуе артыкул 193.1, гэта дзейнасць ад імя зарэгістраванай арганізацыі, і большасць тых НДА, якія уяўляюць сабой вось гэтыя невялікія альбо вялікія супольнасці людзей, якія аб'ядноўваюць людзей па розным абсалютна мэтам, яны як бы зараз стаяць перад пытаннем, што ім рабіць далей, працягваць працаваць альбо не працягваць працаваць, бо як бы так, ёсць факт, што гэты артыкул не быў ужываны ўжо, напэўна, год 10, я так думаю, можа быць менш, не магу сказаць дакладна, але сэнс у тым, што гэта сітуацыя, у якой мы застаемся. І зараз не ўсе гатовыя як бы жыць у такім рэжыме камікадзе, калі ты робіш усё толькі для таго, каб гэта ўсё хутчэй скончылася. А з іншага боку, людзям все адно трэба нейкая пазітыўная павестка. Добра, мы тут закранули одну цікавую штуку. Сустрэча Ціхановскай з Байденом показала, што беларускі народ фактычна мае вось суб'ектнасць на такім высокім узроўні. Што размова вядзецца з беларускім народам, а не з лукашыстамі. Дык вось, мне здаецца, што гэта якраз і можа сведчыць пра пэўныя перамовы з боку Байдена з містерам Пуціным, то бок калектыўнага захада з калектыўным Крэмлём. Проста па той прычыне, што да гэтага, калі мы паглядзім, Расія ўжо атрымала плюшачку з боку Злучаных Штатаў, як непрыняццё санкцый у дачыненні да Nord Stream 2. То бок Расія сваю плюшачку атрымала, і гэта значыць, што яны могуць узмацніць ціск на свайго ручнога гобліна, каб ён вельмі хуценька збіраў чемаданы і праводзіў транзіт улады. І той ціск на медыа і на грамадзянскую супольнасць, які адбываецца, можа быць якраз прадвеснікам вось гэтай выбарчай кампаніі такой. Таму што я абсалютна ўпэўнены, што вось гэта робіцца менавіта перад такой кампаніяй, таму што, як мы ведаем, выбарчыя камісіі ўжо сфармаваныя. Акрамя гэтага, рэжым ведае, што ніякага ціску падчас там выбарчай кампаніі, то бок ніякай рэальна выбарчай кампаніі, то ён не перажыве.
ужо не вывезуць. Адпаведна, яны праводзяць гэтую зачыстку з мэтай аб'явіць там гэты рэферэндум ці нават прэзідэнцкія выбары па факце з дня на дзень, маўляў, там вот у наступныя выходныя у нас канстытуцыйны рэферэндум. Іх не будзе абсалютна цікавіць, колькі туды прыйдзе людзей, колькі прагаласуе, якія будуць вынікі. Яны будуць гэта рабіць для таго, каб намаляваць патрэбныя лічбы і прадэманстраваць Пуціну, што яны нібыта кантралююць сітуацыю. Вось мне гэта вельмі нагадвае падобную гісторыю, таму што зноў жа, калі мы ўзгадаем малдаўскі сцэнар, то вы ж памятаеце, мы даведаліся пра гэтую дамоўленасць і пра гэтыя перамовы толькі пасля таго, як Плахатнюк сабраў чемаданы і адправіўся на самалёціку з краіны. Таму я б вось тут такой гісторыі не выключаў. Як думаеце, наколькі гэта тэорыя працоўная? Сергей. Я ўпэўнены, што ніякай дамовы няма паміж Пуцінам і Байденам датычна таго, каб Пуцін вырашаў сітуацыю гэтак, як ён захоча. У адміністрацыі прэзідэнта США ёсць разуменне, што гэтым павінны займацца самі беларусы, і той уплыў, які Расія мела на падзеі ў жніўні, ён, канешне, быў пераацэнены. Ён зараз разглядаецца як умяшальніцтва ва ўнутраныя справы Беларусі, і я думаю, што нейкія крокі з боку Злучаных Штатаў у дачыненні да Расіі менавіта за тыя падзеі таксама мы пабачым бліжэйшым часам. Што можна сказаць наконт той кампаніі электаральнай, пра якую ты кажаш? Мне падаецца, рэч хутчэй за ўсё пра рэферэндум. Мы чакаем гэты рэферэндум, нібыта рэферэндум, які падобны на тое, што адбывалася ў акупаваным Крыме. Гэта не можа быць ніякім рэферэндумам, перш за ўсё, таму што яго праводзяць людзі, якія не маюць ні легальнага, ні легітымнага статусу ў дачыненні да Беларусі. І нагадаю, што згодна з Belarus Democracy Act мінулага года ніякія міжнародныя дамоўленасці, якія будзе падпісваць Лукашенко, не будуць прызнаныя Злучанымі Штатамі. Гэта значыць, што яны хутчэй за ўсё не будуць прызнаныя і большасцю іншых краін свету. І якія бы крокі юрыдычныя не прымаліся гэтай менскай хунтай, у любым выпадку яны самі па сабе не легітымныя, нелегальныя і не маюць ніякай юрыдычнай сілы. Зразумела, што яны будуць усталёўвацца пад прымусам, яны будуць усталёўвацца баевікамі Хубопіку, Амапу, you name it. Але пры гэтым самым, канешне, ёсць адчуванне, што у Менску хочуць правесці як мага хутчэй гэтую кампанію, але пры гэтым зразумела гэтаксама, што і кожная электаральная кампанія, яна будзе толькі падкрэсліваць адсутнасць падтрымкі, яна будзе падкрэсліваць тое, што нават той стары электарат, нават тыя людзі, якія спрабуюць прэзентаваць сябе як нейтральнымі. Дарэчы, вось што датычна даследавання Chatham House пра людзей, якія нібыта сталі нейтральнымі, якіх стала больш. Трэба разумець, што у аўтарытарнай, тым больш у таталітарнай дзяржаве прасцей за ўсё сказаць, што я нейтральны альбо я падтрымліваю дзейнае існае кіраўніцтва, таму што гэта проста будзе такая магчымасць пазбегнуць лішніх праблемаў. Калі табе тэлефануюць і запытваюцца, каго ты падтрымліваеш, прасцей сказаць, я падтрымліваю Сталіна, і проста пакласці слухаўку, чым чакаць, што да цябе прыедзе варанок, калі ты распісваешся ў тым, што ты падтрымліваеш дэмакратычныя сілы. Таму, што датычна усялякай сацыялогіі ў сучаснай Беларусі, я проста не магу сказаць, што ёсць нейкія матэрыялы, на якія сапраўды можна разлічваць як нейкае адлюстраванне беларускай рэальнасці. Таму што людзі проста будуць даваць той адказ, які яны палічаць самым бяспечным ці такім найбольш карэктным, найбольш пажаданым з боку сацыёлага, які заўжды будзе разглядацца як агент рэжыму. Што можна сказаць наконт той стратэгіі правядзення нейкага рэферэндума, нейкага транзіту, якім існуе Лукашенко? Гэта немагчыма. Любая падобная спроба будзе толькі зацягваць канфлікт і пагаршаць яго.
Таму якія бы не былі спробы зрабіць транзіт пад кіраўніцтвам Лукашэнкі, яны заўжды будуць проста зацягваннем гэтага канфлікту і не будуць вырашаць галоўную праблему. Гэта ягонае існаванне ў палітычнай сістэме і ягоны кантроль, вайсковы кантроль у тым ліку над грамадзянскай супольнасцю і над грамадствам увогуле. Але я тут невялічкую рэмарачку. Тут, калі мы кажам пра дамову, то мне здаецца, гэта дамова не то, што каб Пуцін вырашаў все ў Беларусі, як яму захочацца, а каб Пуцін вырашаў пытанне Лукашэнкі. Таму што Пуцін гэта зараз адзіны чалавек, і гэта адзіны актар, які на Лукашэнку можа паўплываць непасрэдна, нейкім чынам. І плюс, давайте не забывацца таксама, што вось недавно Лукашенко казаў сам асабіста пра пасярэдніцтва Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, магчымае, у перамовах з Захадам. І таму што, дарэчы, Лукашенко, як ніхто іншы, разумее, што Пуцін яму ніякіх гарантый бяспекі не дасць. І ён гэта выдатна ведае. І таму, мне здаецца, якраз такі тут мы і можам казаць пра жаданне рэжыму вот зрабіць нейкую такую карцінку для Расіі, нібыта мы маем тут кантроль, вось гэтую кампанію. І гэты меркаваны транзіт, калі ён будзе адбывацца, каб ён адбываўся, вось калі гэта і дамова і была, да, каб ён адбываўся пры захоўванні статус-кво. Таму што, я нагадаю, Расія пакуль яшчэ сваіх рычагоў уплыву ў Беларусі не ўключала. Але яны выдатна ведаюць, якія яны ў іх ёсць і як яны могуць скарыстацца. Таму мне здаецца, што расейцы на такую дамову могуць пайсці лёгка. Таму што яны ведаюць, што пры наяўнасці абсалютна нармальных выбараў у Беларусі яны змогуць задзейнічаць цэлы шэраг сваіх інструментаў уплыву, якія дазволяць ім пры цалкам дэмакратычных працэдурах, пры захаванні ўсіх там правоў і міжнародных нормаў захаваць, а то і павялічыць свой уплыў у Беларусі. Пры гэтым паказаўшы Захаду, што глядзіце, так мы ж нармальныя, таму не трэба супраць нас там санкцыі, дайце нам, калі ласка, газам барыжыць і ўвогуле адчуваць сябе вельмі добра. Адкаціце, калі ласка, все назад. Справа ў тым, што зараз не надта зразумела, што нават ім рабіць з такім таксічным актывам. Я нагадаю, што кіраўнік хунты не атрымаў магчымасці паехаць нават у Туркменістан, у дзяржаву, якая по вялікім рахунку плювала просто на ўсё міжнароднае права і з'яўляецца адной з найгоршых дыктатураў сучаснасці. То бок нават такія лідары, як прэзідэнт Туркменістану, не жадаюць бачыць побач з сабою кіраўніка хунты, супраць якой, як мне падаецца, ўжо нават і Крамлю цяжка нейкім чынам прадавіць, скажем так, рекламную кампанію у ягоную падтрымку. Таму гэта вельмі цяжкае пытанне, у тым ліку з-за таго, што нават Пуцін не ведае, што зрабіць самім гэтым галоўным актывам, куды яго дзесьці. Калі ён апынецца на тэрыторыі Расіі, трэба будзе нейкім чынам вырашаць пытанне аб ягонай дзяржаўнай прыналежнасці, ягонай, скажем, дакументальнай прыналежнасці да Беларусі ці да Расіі. Пытанне грамадзянства, і у выпадку, калі ён атрымлівае расійскае грамадзянства, ён становіцца небяспечным для Пуціна, таму што Пуцін гэта не самае лепшае ўвасабленне таго глыбіннага народа, які існуе ў Расіі, і Лукашенко можа на гэтым сыграць і пайсці супраць самога кіраўніка Крамля, напрыклад, у нейкай электаральнай кампаніі. І вось у гэтым выпадку узнікае дилема для Кремля, што рабіць з Лукашенком. Мне здаецца, тут таксама трэба разумець абмежаваныя магчымасці Расіі, расійскі рэжым можа і хацеў бы памяняць Лукашенко на некага больш кантраляванага. І калі глядзець звонку, ці асабліва калі глядзяць самі расейцы, ім здаецца, Пуцін самагутны, Лукашенко слабы, Пуцін усё можа, а калі глядзець на практыку, што вось Расія мусіць рабіць, каб памяняць Лукашенко на кантраляванага персанажа. І атрымоўваецца, што інструменты моцна прабуксоўваюць. Таму тут магчымасці Расіі я б не перабольшваў, але вось калі вяртацца, як казаў пра паўночны поток, мне здаецца, гэта акурат вельмі такі неблагі варыянт кампраміса, які можа калі б нешта вось такое экстрапаляваць на Беларусь, мне здаецца, гэта было б нават надта аптымістычна. Бо глядзіце, як выглядала вось гэтая дамоўленасць фактычна па паўночнаму потоку.
Фактычна ЗША адмовіліся ад немагчымага, бок ад таго, каб спыніць будаўніцтва праекта, які амаль на 95% быў завершаны, але дамагліся ўсяго рэальнага. Бок фактычна ЗША атрымалі гэту дамову на тым, як яны хацелі, яны захавалі свой уплыў. Яны дамовіліся на тое, што усе гэтыя магчымасць працы паўночнага потоку будучая, яна абумоўленая шмат такімі пытаннямі, і калі нешта здарыцца з боку Расіі, то гэта можа будзе абмежаваць, бо фактычна паўночны поток робіцца яшчэ адным інструментам ціску на Расію. Ну і таксама у гэтую ж дамову шмат заключана пра падтрымку Украіны, пра тое, што там будзе абавязковы транзіт газа праз Украіну ажно да 2034 года. Мова пра тое, што Германія там нейкія фонды скіраваныя на энергаэфектыўнасць Украіны будзе таксама на гэта выдаткоўваць грошы. Ад боку ЗША атрымалі тое, што хацелі. Украіна атрымала вось гэты транзіт і фінансавую падтрымку, што хацела. Расія атрымала магчымасць экспартаваць газ у Германію па іншым кірунку, што хацела. І Германія атрымала гэта самы канал імпорту. Бо фактычна ўсе бакі атрымалі больш-менш тое, што хацелі, але з нейкімі абумоўленасцямі. Таму я лічу, для Беларусі нейкая падобная дамова была б далёка не горшым шляхам. Але што тычыцца вось рэферэндума і электаральнай кампаніі, то ёсць адзін такі прагноз, такі мала чым падмацаваны, але, на мой погляд, магчыма і верагодны, такая магчымасць ёсць. Гэта тое, што гэты рэферэндум можа прайсці акурат у верасні. І як тут можа разлічваць беларускі ўлад? Калі мы паглядзім на усе электаральныя кампаніі, якія меў Лукашенка за апошнія дзесяцігоддзі, то фактычна якая адзіныя выбары, якія не суправаджаліся масавымі пратэстамі у той ці іншай ступені? Гэта выбары 2015 года, калі беларускае грамадства было напалоханае Крымам, і калі была такая прапагандысцкая дылема альбо Лукашенка, альбо Путін на танкі. І для Лукашэнкі было б тады досыць лагічна скарыстацца гэтым досведам і, магчыма, правесці рэферэндум акурат тыя тыдні ў верасні, калі тут будуць праходзіць вучэнні Захад 2021 і калі ў пэўнай ступені будуць прысутнічаць расійскія войскі. І гэта можа быць, прынамсі, у вачах Лукашэнкі такім фактарам, які можа стрымліваць як пратэсты, так і, магчыма, нейкія заходнія санкцыі, рэакцыі пад гэтай абаронай Расіі. Бо фактычна і такая магчымасць, і гэты зварот, як ужо ўзгадывалі, да арабскіх эміратаў, магчымага пасярэдніцтва, цалкам нерэалістычна, канешне. Але гэта ўсё такая спроба неяк прыкрыцца нейкім старэйшым братам, каб я тут не адзін, а нехта са мной, ён мяне абараняе. Нават калі гэты нехта не асабліва гэта хоча. І калі Расія толькі зважае пра то, што мы, канешне, абаронім, але, тым не меней, нават у жнівеньскай падзеі, не гледзячы на з'яву Пуціна, але ўсё ж такі няма адэкватных сведчанняў, каб былі тут нейкія расійскія чалавекі. Я тут з табою не пагаджуся па двух пунктах. Па-першае, была група саветнікаў, у тым ліку вайсковых, якая прыехала у Менск па запыце і па дамове з Пуціным. Приблизно 50 чалавек прапагандыстаў прыбыло таксама на самалётах у Царьева. І трэба дадаць, што вось тая гульня, якую Лукашенко меў магчымасць сыграць у 2015 годзе, яна не спрацуе зараз, перш за ўсё, таму што тады ў яго была нейкая электаральная база, зараз яе няма, і на Захадзе ёсць разуменне таго, што Лукашенко гэта чалавек без ідэалогіі, і зноўку гульня ў тое, што ён будзе абараняць суверэнітэт, уже не спрацуе. Усе зразумелі, што гэта палітычны хамелеон, які змяняе колер у залежнасці ад тактычнай неабходнасці, і ён сам і ёсць галоўнай пагрозай для суверэнітэту. І все ж, гэта ж розныя рэчы. Адна, што гэта не спрацуе, і гэта можа не спрацаваць. І ці, напрыклад, калі там рэферэндум будзе праведзены ў дні прысутнасці расійскіх войскаў, ці гэта прадухіліць там масавыя нейкія выступы людзей, дык таксама на англійскай гарантыі няма. Я ж кажу не про тое, што гэта спрацуе, а кажу про тое, што ўлады могуць палічыць, што гэта можа спрацаваць і гэтым скарыстацца. А тое, што беларускія ўлады спрабуюць скарыстаць механізмы, якія не працуюць, то гэта мы далёка не першы раз бачылі. Мне б тут хацелася закрануць яшчэ вось такі этычны бок пытання. Я разумею, рыхтуюцца да нейкай палітычнай кампаніі, хаця я ўпэўнен, што ніякай кампаніі яны нават праводзіць не будуць, яны проста скажуць, што там праз тыдзень гэты рэферэндум і ўсё, каб не было ніякай падрыхтоўкі, каб у іх як мага менш быў вось гэты перыяд магчымага на іх ціску. Я магу зразумець, да, вось гэта іхнія жаданні і гэтак далей. Але вот проста,
якой мразью трэба быць, каб знішчаць арганізацыі кшталту імена, ангела і гэтак далей. Вот, Марыя, як ты думаеш? Гэта проста выкарыстоўванне грамадскай супольнасці для того, каб паказаць, што яны могуць зрабіць. Напрыклад, там арганізацыю «Жывая бібліятэка», якую я заснавала у свой час, нас фактычна ліквідавалі за тое, што мы не вядзем прадпрымальніцкую дзейнасць, якая не была прадугледжана нашым статутам. То бок нас закрылі за тое, што мы не парушалі закон. І такая сітуацыя, колькі я ведаю, у шмат у якіх НДА, якія таксама трапілі пад гэты каток рэпрэсій. Вось, навошта яны гэта робяць? Для таго, каб застрашыць яшчэ раз людзей, каб людзі не збіраліся, яны упэўнена стараюцца прапіхнуць гэтую ідэю таго, што НДА займаліся арганізацыяй фінансаваннем масавых мерапрыемстваў несанкцыянаваных, якім бокам да гэтага жыва бібліятэка альбо імёны, альбо крылы анёлаў, ніхто не ведае, але вось так. Я просто думаю, што асабліва у буйных гарадах, дзе незалежныя арганізацыі былі вось такімі месцамі моцы для людзей, гэта такія супольнасці, якія працуюць на сваім полі, прасоўваюць свае інтарэсы, займаюцца сваімі справамі, нікога не трогаюць, не чапаюць, і любыя аб'яднанні людзей зараз вельмі пужаюць рэжым. І яны проста вырашылі выкасіць усіх. Вось і ўсё. Я ўпэўнена ў тым, што з-за гэтага наш сектар НДА стане толькі мацнейшы, праз тое, што, конечно, не буду зараз казаць за ўсіх арганізацый, але я лічу, што фізічная страта юрыдычнага статуса не будзе мешаць людзям далей дапамагаць іншым людзям. У якой форме гэта будзе, яшчэ пытанне. Я думаю, што хутка мы пра гэта даведаемся, але я мяркую, што гэта проста пакажа нашым грамадскім актывістам, як яшчэ можна бароцца з сістэмай, як яшчэ можна працягваць актыўную дзейнасць. Самае галоўнае, што я хацеў бы вынесці з вось гэтага пагрому НДА і журналістаў, кожны можа быць актывістам сёння, кожны можа быць журналістам. Для кожнага ёсць праца і для кожнага ёсць свой сектар абстрэлу ў гэтай вайне. Таму не трэба спадзявацца, што нехта прыйдзе, што прыйдуць санкцыі, што прыйдзе Байден ці нехта яшчэ і зможа зрабіць лепшае жыццё. Некалькі год таму я сустрэўся з Богданом Барусевічам, гэта адзін з стваральнікаў салідарнасці, і я запытаўся яго, якое было ягонае галоўнае спадзяванне на палякаў падчас камунізму. Ці было ў яго спадзяванне, што Польша зменіцца. І ён сказаў, што ніякага спадзявання на палякаў яго не было, і ён проста ствараў Польшу, лепшую Польшу для самога сябе. Я думаю, што калі кожны беларус разумее, што толькі ад яго ці ад яе залежыць будучыня лепшай Беларусі, і толькі ад іх саміх залежыць Беларусь, якую можна стварыць для сябе, Беларусь будучыні, Беларусь нейкай мары, то толькі тады змены сапраўды пачнуцца. А калі зараз грамадства зноўку вернецца да чакання, што актывісты, журналісты зменяць сітуацыю, ці Ціханаўская зменіць сітуацыю адзінаасобна, гэтага ніколі не будзе. Ніводная мірная рэвалюцыя не адбывалася тады, калі ёй займаліся 10 чалавек. Гэта заўжды праца кожнага чалавека ў грамадстве. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Вось бачыце, нават самыя невялікія крокі ад кожнага з вас вельмі важныя, таму што вядуць да аднаго вялікага выніку, якога ўсе мы так чакаем і на які ўсе працуем разам. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.